Чому ж сягоння ночка однеє, і як от сонця небо яснее? Христос, Христос нам народився, Божим світлом грешний світ озарився. Христос, Христос нам народився, Божим світлом грешний світ озарився. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоим. Пасхальные таемницы и деяния живого Бога – это самое главное у нашей веры. И христианство – это не сбор таких законов, ці нормаў, але адносіны з живым Богом, які дзейнічае у нашым штодзённым жыцці. Дапамогай у гэтых адносінах з'яўляецца наш удзел у святой імшы, бо Христос прыносіць сябе у ахвяру на штодзень. І Ён чакае кожнага на гэтай таемнічай сустрэчы. Будзем ж цаніць кожны момант спаткання з Христом у Эўхарыстыі, размаўляючы з ім пра нашыя справы, радасці, нашыя турботы і праблемы, ім наша надзея і сіла. Гэта найсвяцейшую ахвяру я спрабую інтэнцыі памерлых за памерлую Валянціну Зінкевіч 2 гады пасля смерці, выпрашаючы, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго валадарства ў небе. А на пачатку гэтай найсвяцейшай ахвяры падзякуем Пану Богу за ўсе дары ласкі, а таксама перапросім за нашыя грахі, за нашыя упадкі, каб годна скласці найсвяцейшую ахвяру. Спавядаюся Богу всемагутнаму. І вам, брати і сестри, що зграшив я вельми думкою, словом І занядбав. Я вина, моя вельми звільнена, велика я вина. вина. Тому прошу найсвятейший, завсюди Панну Марію, усіх аньолів і святих, і вас, брати і сестри, помоліться за мене до Пана Бога нашого. Нехай змилується над нами Бог усемогутний, отпустивши нам грехи, доведе нас до життя вічного. Амен. Пані, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Пані, змилуйся над нами. Хвала на вишенях Богу, а на землі супокоє людям доброй воли. Хвалим Тебе, благословляем Тебе, кланяемся Тебе, прославляем Тебе, дякуем Тебе, деля великой воли Твоей. Пане Боже, владару небесный, Боже, Ойче всемогутный, Пане Сыне одинородный, Езу Христе, Пане Боже, баранку Божий, Сыне Отца, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами, який береш на себе грехи свету, прийми моління наше, який сидиш праворуч Отца, змилуйся над нами, бо тільки Ти святий, тільки Ти наш Пан, тільки Ти найвищийший, Єзу Христе, з Духом Святим у хвалі Бога Отця. Амен. Молимся. Пане наш Боже, учини, как мы всей душою Тебе прославляли
и любили всех людей щирым сердцем. Праз Пана нашего Иисуса Христа, Твоего Сына, який с Тобой жил дарить єдності Духа Святого, Бог праз усе веки вечные. Амен. Читання книги пророка Сафонії. Шукайте Пана, усе покорные землі, які виконуєте Його постанови. Шукайте справедливості, шукайте покори. Може, вам удасться сховатися у день гневу Пана. Я покину сярод Тебе народ покорний і бідний, і яны будуть шукати притулку у імені Пана. Ацалелые з Ізраїля не будуть чинити беззаконня, не будуть говорити неправду, і не знойдеться у їх вуснах язик подманливий, бо яны будуть пасвіцца і адпачываць, і ніхто іх не спалохае. Гэта Слово Божие. Дякуем Пану Богу. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Бог навеки заховывает верность, справедливо судить покрывдженных, хлеб дае покорным, Пан вызволяє в'язням. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Пан открыває очи сляпым, Пан узнімає принижених, Пан любить справедливых, Пан обороняє чужеземцев. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Пан сироту и вдову падтрымлівае, а шлях грешных скрыўляе. Пан валадарыць навеки, Твой Бог в Сионе с поколения в поколение. Счастливые убогие духом, их есть володарство небесное. Читання першого послання святого апостола Павла до Коринтянаў. Паглядзіце, браты, на пакліканне ваше. Няшмат сярод вас мудрых паводле цела, няшмат моцных, няшмат высакародных, але Бог выбраў неразумнае свету, каб пасароміць мудрых, і слабое свету выбраў Бог, каб пасароміць моцных, і бязроднае свету, і пагарджанае, і тое, чаго няма, выбраў Бог, каб знішчыць існае, каб ніякае цела не выхвалялася перад Богом. Праз Яго і вы існуеце ў Хрысце Езусе, які стаў для нас мудрасцю ад Бога, і справядлівасцю, і пасвячэннем, і адкупленнем, каб было, як напісана, хто хваліцца, няхай хваліцца ў Пану. Гэта Слово Божие. Пану Богу. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Радуйтесь и веселитесь, бо великая узнагорода ваша в небесах. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя.
з вами и с Духом Твоим. читання Святого Євангелія паводле Матвея. Хвала Тебе, Пане. У той час, убачивши натовп, Єсус піднявся на гору. А калі сеў, падышлі да яго вучні ягоныя, і, адкрыўшы вусны свае, ён вучыў іх, кажучы: «Шчаслівыя, убогія духам, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя засмучаныя, бо яны суцешаныя будуць. Шчаслівыя лагодныя, бо яны зямлю атрымаюць у спадчыну. Шчаслівыя галодныя і прагнучыя справядлівасці, бо яны насычаныя будуць. Шчаслівыя міласэрныя, бо яны міласэрнасць пазнаюць. Шчаслівыя чыстыя сэрцам, бо яны Бога ўбачаць. Шчаслівыя міратворцы, бо яны сынамі Божымі названыя будуць. Шчаслівыя, каго пераследуюць за справядлівасць, бо іх ёсць валадарства нябеснае. Шчаслівыя вы, калі будуць вас зневажаць і пераследаваць, і ўсяляк зласловіць несправядліва за мяне. Радуйцеся і весяліцеся, бо вялікая ўзнагарода вашая у нябёсах». Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Умілаваныя ў Христе, дарагія браты і сёстры, кожны з нас тут прысутных святкаваў свае якісь імяніны, дні нараджэння, Новы год. І такія класічныя нашы пажаданні, которые мы жадаем адзін аднаму, гэта здароўя, шчасця, дабрабыт у сям'і, можа яшчэ якісьці. Але сёння варта паразважаць над тым, што азначае шчасце. Шчасце, бо пачулі мы ўрывак Евангелія, у которым Езус гаворыць «шчаслівыя». І ў сённяшнім, які Езус з упэўненасцю назвае адних, такі можна назваць, найважнейшых катэхез, нагорная катэхеза, якой Езус прамаўляе і паказвае дарогу, якой мы павінны крочыць. Гэта вучэнне пра тое, што значыць быць шчаслівым, або ў іншым перакладзе, што значыць шчасце для нас, павінна значыць. Аднак шчасце мы разумеем па-рознаму, і пра якое кажа Езус, гэта больш, чым стан, які залежыць ад такіх знешніх абставін. Гэта ўнутранае нашае стаўленне, якое матывуе чалавека жыць і прымаць добрыя рашэнні, нават калі знешнія абставіны, якіх ён знаходзіцца, неспрыяльныя і зусім па-другому яго хочуць весці. Многія людзі не могуць гэтага зразумець. Як жа можа той, хто бедны, сумны, ціхі, прагне справядлівасці, міласэрны, чысты сэрцам ці міратворца, лічыць сябе шчаслівым? Хіба шчасце, як гэта звычайна разумее цэлы свет цяперашні, не заключаецца ў валоданні вялікім багаццем, жыццё свабоднае ад зямных клопатаў, турботаў, альбо быць якімсьці вялікім начальнікам ва ўладзе? Шчасце згодна з менталітэтам гэтага свету гэта свабода, свабода ад усіх абмежаваных правілаў. І таксама жыццё паводле часам логікі людзей, вока за вока альбо зуб за зуб. І праявай такога разумення мы бачым сёння вакол нас, калі мы бачым свабоднае каханне, не абмежаванае маральнымі прынцыпамі. Шчасце ў вачах свету таксама выяўляецца пра дэманстрацыю улады, асабліва многія паказваюць панаванне сябе над слабымі, над сваімі падчынёнымі. Але ў сваім вучэнні пра шчаслівых Езус разбурае гэтыя стэрэатыпы. Ён паказвае, што сапраўднае шчасце існуе тады, калі яно не будуецца коштам пакут, коштам прыніжэння, знішчэння годнасці іншых людзей. Шчаслівы чалавек – гэта той, хто можа будаваць мір і справядлівасць і праяўляць міласэрнасць. Шчасце – гэта здольнасць суцяшаць сумных і засмучаных. Шчаслівы чалавек – гэта той, хто пакорлівы і таму гатовы прыняць суцяшэнне, прыняць дапамогу, калі яму патрэбна падтрымка. Шчасце – гэта радасць жыцця з чыстым сэрцам і правільным суменнем, адкрытым сэрцам на Божую волю. Шчаслівы чалавек – гэта той, хто жыве з перакананнем, што намаганне і духоўная барацьба вартая таго, каб жыць на гэтым свеце. Шчасце паводле
Павучэнне Езуса таксама азначае гатоўнасць несці выдаткі, такія як абразы, кліпы і нават пераследы, але дзеля веры ў Бога, дзеля праўды, да якой варта аддаць сваё жыццё. Як сёння пачулі ў урыўку Евангелія і заключным сказе, Езус адкрывае матывацыю гэтага ўсяго, што мы маглі б назваць імкненнем да шчасця. Вялікая ўзнагарода вашая ў нябёсах. Гэта азначае, што шчасце вымяраецца вечнасцю, а не толькі такой часовай выгадай, якой мы знаходзімся тут на зямлі. І ці магчыма такі лад жыцця, які прапануе Езус, можна паставіць такое пытанне. Папа Францішак таксама шукаў адказу на гэтае пытанне, і ён дае нам наступную такую падсказку. Хоць словы Езуса могуць здавацца нам паэтычнымі, яны тым не менш супярэчаць таму, што звычайна робіцца і што робіцца ў нашым грамадстве. І хоць пасланне Езуса прыцягвае нас, свет вядзе нас да іншага ладу жыцця. Але шчаслівыя, благаслаўлёныя, у якім разе не лёгкія ці павярхоўныя, наадварот. Мы можам жыць імі толькі тады, калі Святы Дух пранізвае нас усёй сваёй моцай і вызваляе нас ад слабасцей эгаізму, ляноты і гонару. Такі лад жыцця магчыма для таго, хто не спадзяецца толькі на свае ўласныя сілы, але дазваляе Святому Духу кіраваць сабою, прынимаць волю Божию у сваім жыцці. Але сённяшняе Евангелие паказвае нам, што шчасце не залежыць ад таго, што у нас ёсць. Але шчасце гэта не толькі тое, што мы можам атрымаць і што нас насычае. Калі мы хочам быць шчаслівымі, мы павінны навучыцца рабіць дабро для іншых. Нават калі мы не бачым тых вынікаў, якім мы хацелі б убачыць. Рабіць дабро проста таму, што гэта дабро становіцца крыніцай сапраўднага шчасця. Гэта стаўленне чалавека, які жыве ў духу запаведзей благаслаўлёных, ці шчаслівых, мы сёння пачулі. Ён робіць дабро дзеля яго самога, а не дзеля чакання якосці выгады ці славы, якія з ім прыходзяць. Ён ідзе шляхам прабачэння, бо такім чынам хоча будаваць супакой у свеце, мір. Ён жыве ў праўдзе, каб будаваць справядлівасць. Ён культывуе чыстае сэрца, каб падтрымліваць сваё чыстае сумленне. Ён не баіцца ні крытыкі, ні пераследу, бо ведае, што яго ўзнагарода ў нябёсах. Амен. Вызнаем цяпер нашу веру, веру адзінага Бога, Айца ўсемагутнага, стварыцеля неба і зямлі, усяго бачнага і нябачнага, і адзінага Пана Ісуса Христа, Сына Божа адзінароднага однага, Зайца народжанага, перад усімі векамі, Бога ад Бога, святло ад святла, Бога сапраўднага ад Бога сапраўднага, народжанага, нестворанага, адзінасутнага Ісу, праз якога ўсё сталася. Ён дзеля нас, людзей, дзеля нашага збаўлення, зышоў з неба, целавіўся ад Духа Святога, Дзевы Марыі, і стаўся чалавекам, укрыжаваны таксама за нас, быў замучаны і пахаваны, і на трэці дзень уваскрос, для Пісання. Зышоў на неба, сядзіць праваруч Айца, і зноў прыйдзе ў хвале судзіць жывых і памерлых. У валадарства не будзе канца. Вера ў Духа Святога, Пана і Жыватворцу, які з Айца і Сына паходзіць, якому разам з Айцом і Сынам ныне і хвала, які прамаўляў праз прарокаў. Веру ў адзіны святы каталіцкі касцёл. Прощення грахов, чакаю прийсть. Поўныя вялікага даверу да любячага Айца ўзнесём свае малітвы і просьбы. Пане, Ты даў свайму касцёлу духоўны спажытак, каб ён заўсёды меў сілы. Молімся за святы касцёл, каб за Еўхарысты і Божага Слова
чэрпаў сілы для духоўнага дараджэння. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Божа, Ты учыніў Пятра галавою касцёла на зямлі. Молімся за святога Айца Льва XIV, каб яго апостольская праца прынесла як мага большы плён для ўсяго хрысціянства. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Езус там устанавіў сакрамент святарства. Молімся за біскупаў святароў, каб цэлебравалі найсвяцейшую ахвяру з пашанай і глыбокай верай. Цябе просім. Пане, Ты наказваў нам, каб мы любілі адзін аднаго, як Ты нас полюбіў. Молімся за сем'і, каб чэрпалі сілы з крыніцы Божай любові і такім чынам былі добрымі сведкамі Христовай праўды для іншых людзей. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Хрысты казаў нам, каб мы прасілі Айца даць работнікаў на жніво сваё. Молімся аб новых святарскіх законных пакліканнях, каб ты, якого Бог кліча, не баяліся сказаць сваё так. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся таксама за памерлых, асабліва за Леанціну Зінкевіч у другую гадавіну смерці, каб міласэрны Бог прыняў бы да свайго владарства ў небе. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Ойча, Ты даў нам 8 благословленняў. Молімся за нас, тут сабраных, каб удзел у сённяшняй святой імшы паглыбіў нашу веру і адзінства з Христом. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Хрыста, крыніца радасці, супакою. Выслухай нашы просьбы, якія мы ўзносім да Цябе. І дай нам мужнасць несці Твоє слово тым, хто яго не ведае. Праз Христа, Пана нашага. Амен. Хто да ясляў бэтлеемскіх, да дзіцятка паспяшыць, Сыну Бога пакланіцца, што сышоў між намі жыць. Той, хто Богам быў спрадвеку, нарадзіўся чалавекам, каб людзей уратаваць. Той, хто Богам быў спрадвеку, нарадзіўся чалавекам, каб людзей уратаваць. Моліться, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог, Отець Усемогутний. Нехай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому костьолу святому. Усемогутний вечний Боже, прийми ласкаво дареки ми сыновней данностью складываем на Твоим алтари и перемени их в сакрамент нашего откупления. Праз Христа, Пана нашего. Амен. Пан, з вами І з Духом Твоїм угору серце. узносим їх до Пана. Подякуем Пану Богу нашему. Годно гэта і справедливо. Сапраўды, годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы заўсёды і ўсюды Табе складалі падзяку, Пане Святы Ойча, всемагутны вечны Божа. Ты праз кроў свайго Сына і моц Святога Духа сабраў да сябе сваіх дзяцей, які грэх аддаліў ад Цябе, каб Твой люд, з'яднаны на ўзор Святой Троіцы, стаў касцёлам, Христовым целам і жывой святыню Духа Святога, дзеля хвалы Твоей безмежнай мудрасці. Таму разам з хорамі анёлам мы праслаўляем Цябе з радасцю усклікаючы. Святый, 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 Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей. Хосанна на вышинях, благословенный той, кто приходит у имя Пана. Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы, крыніца ўсялякай святасці. Таму єднасці з усім касцёлам першы дзень тыдня, калі Езус Христос уваскрос і спаслаў на апостолаў Духа Святога, праз Христа просім Цябе, усемагутны Божа. Асвяці гэтыя дары расой Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Христа. Ён, калі добравольня выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе.
Бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана. Падобным чынам па вячэры узяў келіх і зноў тыя падзяку складаючы падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Обвещаем смерть Твою, Пане Иезу, вызнаем Твое воскресение и чекаем Твоего прийстя у хвале. Успамінаючы смерці з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення. Дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою, служыць Табе. Покорно молим Тебе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Христа, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, досканаля яго любові разам з папам нашым Львом XIV, біскупам нашым Владзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, і пра ўсіх, хто Твоей ласцы дышоў з гэтага свету, і дазволім бачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Панай Марыяй, са святымі апосталамі і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі мы хвалілі і праслаўлялі Цябе, праз Сына Твайго, Езуса Христа. Праз Христа, з Христом і у Христе, Табе, Боже Ойче всемогутний, у єдності Духа Святого, уся пошана і хвала, праз усе веки вечные. Амен. Молимся до Отца Небесного, как нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть в небе, святися имя Твое, приди владарство Твое, Будь воля Твоя, як у небе, так и на земле. Хлеба нашего, что щоденного дай дай нам нам сегодня, сегодня, и отпусти нам провины провины наши, наши, яки як и мы мы отпускаем виноватым нашим. и не оводь нас Вводь в нас у спокусу. спокусу, але збав нас от злого. Просим Тебя, Пане, збав нас от усяго злога, дай ласкав супокой дни наши, да поможи нам милосердности Твоей, каб мы были завсёды вольны от граху, и захаваны всялякага неспокою, чакали исполнения счастливой надеи и прийстя збавцы нашего, Иисуса Христа. Бо Твое владарство и моц и хвала навеки. Пане Иису Христе, Ты сказал апостолам Твоим: «Супокой покидаю вам, супокой мой даю вам». Просим, не зважая на грехи наши, или на веру Костела Твоего, и будь ласкавы згодно с Твоей волей дарить его супокоем и едностью, які живеш і владариш на веки вечные. Амен. Супокой Пана нехай завсёды буде з вами. И с Духом Твоим Передайте ближнему знак супокою. покой нам усім. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранок Божий, вось той, хто бере на себе грехи свету, благословленные, покликанные на вечеру ягоную. Пане, не варты, каб ты увайшоў до мяне, але скажи только, и будзе оздоровлена душа моя.
спешаймо до стайни, бо там цуд. О ясельках Сын Божий, Он збавить грешный люд. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Укленчим на колени, дитятка, это Бог, свайго вітаєм Пана, удячно плотім долг. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. О Боже, кто спознає Твоей любови скарб, на сене приживёле Ты узводишь свой посад. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Зайцом Он ровный убостве, небесов владар, нам щиро спогадавши, прийняв життя тяжар. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Анёлы, заспевайте, заиграйте, пастушки, поклон Ему отдайте, владары земли. Голос ангельский пастухам сказал, Бог народился, людям радость дал. Чим худшей все выбегайте и у Бетлеем спешайте, збавцу привітать. Чим худшей все выбегайте и у Бетлеем спешайте, збавцу привітать. Молимся. Умацованное сакраментом нашего откупления просим Тебе, Пане, каб Ты дарики дае житье вечное, умацовал нас справдной веры, праз Христа Пана нашего.
Амен. Паслухаем парафіяльныя аб'явы. На гэтым тыдні у літургіі адзначаем наступныя святы ўспаміны. У панядзелак, 2 лютага, свята ахвяравання Панна, альбо, як традыцыйна называем, Маці Божай Грамнічнай. Сусветны дзень кансакраванага жыцця. Традыцыйна ў гэты дзень мы молімся за кансакраваных асобаў, гэта значыць за братоў і сясцёр законных. Не забудземся таксама памаліцца і за сёстраў, якія працуюць у нашай парафіі. Імшы ў гэты дзень у нашай парафіі будуць а гадзіне 8, 10 і 18. На кожнай святой імшы асвячэнне свечак. Нагадваем загадзя набыць свечкі, лепей сёння, каб не атрымалася так, што стаялі ў чарзе і не паспелі пасвенціць свечкі. Таксама яшчэ невялічкая аб'ява была памылкова запісаная на гэты дзень святая імша на гадзіну 9. У 9 гадзін, вядома, мшы не будзе, і гэта інтэнцыя будзе адпраўлена а гадзіне 10. Таму, хто бы ведаў, хто запісваў, можа, майце на ўвазе. У аўторак, 3 лютага, успамін святога Блажэя, біскупа і мучаніка. Асвячэнне свечак у гонар святога Блажэя і благаслаўлення гэтымі свечкамі на святой імшы раніцай і ўвечары. У чацверг, 5 лютага, успамін святой Агаты, Панны і мучаніцы, благаслаўлення хлеба і вады святой Агаты на імшах раніцай і вечарам. У гэты дзень запрашаем кола жывога ружанца святой Агаты правесці супольны ружанец. У пятніцу, 6 лютага, успамін святога Паўла Мікі і паплечнікаў, мучанікаў з Карэі. На гэтым тыдні прыпадаюць першы чацверг, пятніца і субота месяца. У чацверг пасля ранішняй святой імшы наведаем хворых, адрасы якіх можна запісаць у канцылярыі. Увечары адбудзецца святая імша аб пакліканнях да святарства і манаскага жыцця. Пасля імшы выстаўленне найсвяцейшага сакраменту і малітва аб пакліканні. Святая гадзіна ад 23 да паўначы. У пятніцу пасля імшы ў 9 гадзін выстаўленне найсвяцейшага сакрамента і набажэнства да найсвяцейшага сэрца Пана Езуса. Спавядаем у гэты дзень за паўгадзіны да святой імшы. У суботу пасля святой імшы гадзіне 9 выстаўленне найсвяцейшага сакраменту, набажэнства да беззаганнага сэрца Марыі. Шчыра запрашаем членаў жывога ружанца на штомесячную малітоўную сустрэчу. Інтэнцыя жывога ружанца на гэты месяц, інтэнцыя папы рымскага за дзяцей, якія пакутаюць на невылечныя хваробы. Інтэнцыя дыяцэзіяльная аб дары жывой веры і сведчанні бацькоўскай адказнасці для татаў і мужчын Гродзенскай дыяцэзы. У наступную нядзелю а гадзіне 14 святая імша ў капліцы у Палянах. Мае дарагія, 3 мая у нашай парафіі ксёндз біскуп Уладзімір Гуляй удзеліць сакрамент мірапамазання альбо бежмавання для дзяцей і моладзі, якія у гэтым годзе рыхтуюцца да сакраменту бежмавання. Таксама дарослыя, якія не прымалі гэты сакрамент і хацелі бы яго прыняць, а яго прыняць трэба, павінны запісацца ў канцылярыі да канца лютага. Месяц на запісацца. У часе Вялікага посту будзе арганізавана падрыхтоўка да гэтага сакраменту. Цяпер, мае даражэнькі, некалькі слоў выяснення. Дарослыя – гэта значыць не дзеці. 10-11 клас, якія мы не ўспелі у 8 альбо забыліся, ходзім год на падгатоўку. Школьнікі ходзяць год на падгатоўку. Нема так, што мы, у нас тут 11 клас, давайте мы за месяц падгатовімся. Не падгатовімся. Дарослыя записываемся до конца лютага.
Мае дарагія, не крыўдуйце, але мы не ведалі, не чулі, забыліся. Мы прыйшлі ў марце, мы прыйшлі ў сакавіку, ў красавіку. Прабачце, але не. Ведаем, слухаем на наступны год, прыходзім у час, рыхтуемся. Будуць тыя, хто падрыхтаваў, хто прыйшоў у лютым і падрыхтаваўся за час Вялікага посту. Зэканомце і сабе, і мне нервы, тыя, хто думае, што будзе па-другому. Ну, шчыра кажу, не получится вот так бокам, альбо як-небудзь, альбо... Ну, не, таму што гэта неправільна, безадказна, і гэта не сакрамент. Мае дарагія, паверце, кожнаму з нас ёсць што прыпомніць з рэлігійных ведаў адносна нашай хрысціянскай веры, і я перакананы, што гэтая падрыхтоўка, яна абавязкова патрэбная для таго, прынамсі, каб мы свядома прымалі гэты сакрамент, каб мы ведалі, што гэта за сакрамент, навошта ён і што ў гэтым сакраменце адбываецца. Яшчэ раз, люты, каб запісацца, у Вялікім посце будзем падрыхтоўвацца. Як будзе арганізавана гэта падрыхтоўка, я скажу крыху пазней, як распачнецца Вялікі пост, я думаю, быць можа па нядзелях, але трэба будзе ў гэтай падрыхтоўцы удзельнічаць. Таму бяром на ўвагу, хто не быў бежмаваны, карыстаемся з добрай аказыяй, з дарослых маю на ўвазе, прыходзім у канцылярыю, запісваемся, рыхтуемся, прымаем сакрамент бежмавання. Мае дарагія, каляда ў гэтым тыдні. З калядой выйшла невялічкая накладка. Ксёндз Пробач забыўся на першых двух імшах прачытаць расклад каляды. Таму, хто пачуў, раскажыце суседзям, якія, можа быць, на першых двух імшах былі і не пачулі. У панядзелак каляды не будзе. У аўторак, 3 лютага, ад гадзіны 16 вуліца Пралетарская і вуліца Цвіточная. Ад гадзіны 19 вуліца Камуністычная. Серада, 4 лютага, ад гадзіны 16 вуліца Маяковскага, вуліца Інтэрнацыянальная. Ад гадзіны 19 вуліца Касманаўтаў. Чацверг, 5 лютага, ад гадзіны 16 вуліца Маладзёжная і вуліца 8 марта. Ад гадзіны 19 вуліца Чапаева. Пятніца, 6 лютага, ад гадзіны 16 вуліца Горкага, ад гадзіны 18:30 вуліца Дзяржынскага. Субота, 7 лютага, ад гадзіны 12 вуліца Кутузава, ад гадзіны 13:30 вуліца Красная і вуліца 60 лет БССР. Таксама гэты расклад будзе на дошцы аб'яваў, пры выйсці з касцёла можна будзе прачытаць, сфотаграфіраваць і распастраніць в чатах. Мае дарагія, словы падзякі за ахвяры, якія складаеце на патрэбы нашага касцёла, нашай парафіі, якія складаеце на плебаніі, на патрэбы святароў, няхай добры Бог аддзячыць дабрыню вашага сэрца. На мінулым тыдні да пана адышлі нашыя парафіяне. Генрых Александрович, 71 год, Генрых Безукоіць, 86 гадоў, Крыстына Чайкоўская, 76 гадоў, Браніслава Аполлоніс, 61 год, Осіп Бартанович, 75 гадоў, Вацлаў Бражыцкі, 64 гады, Мар'ян Гаспарович, 81 год. Мар'ян Гаспарович – гэта тата нашай сястры Веры, якая ў нас працуе, захвочваю да малітвы за памерлага Мар'яна. Пахаванне яго адбудзецца заўтра у парафіі Гудагай а гадзіне 13. Вечны адпачынак дай ім, Пане, а святло вечнае няхай ім свеціць, няхай адпачываюць у супакоі вечным. Амин. Даверым новараспачаты тыдзень і ўсю нашу парафію Маці Божай. Тваёй абароне аддаёмся, святая Богородица. У нашых патрэбах не пагарджай маленням нашым, і ад усялякай злой прыгоды выбаўляй нас заўсёды. Панна хвалебная і благаслаўлёная, о Пані наша, апякунка наша, суцяшальніца наша, Ты заступніца наша,
Сыном Своим нас поеднай, Сыну Своему нас доручай, Сыну Своему нас отдавай. Столькі было б аб'яваў, жадаю добрага адпачынку сёння, плённага тыдня працы. Попросім ксяндза Антона, каб удзяліў нам Божае благословення. Пан з вами. И с Духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Всемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амин. Идите в упокое Христа. Дякуем Пану Богу. Народился Иисус Христос в ясельках малы. Хвала Богу на вышинях, спокой на земли. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. Серцем радостно приймаймо эту новину. Годна хвалу Богу даймо збавці нашому. Глория, Глория, in excelsis Deo. Глория, Глория, in excelsis Deo. Ангел Панський звістував Панні Марії і зачала Духа Святого. Вітай, Марія, повная ласки, Пан з тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия, молися за нас грешных, теперь и в хвилину смерти нашей. Амин. Вось я, слуга Панская, нехай мне станется поводле Твоего слова. Вітай, Марія, повная ласки, Пан с тобою, благословленная ты меж женщинами, и благословленный плод улоня Твоего, Иисус. Святая Мария, Мати Божия,